Усім привет, меня зовут Света, і я распавяду пра курс, які я распрацавала. Гэта оптыка, базавыя веды. Гэта будзе онлайн-курс на англійскай мове. Мэтавая аўдыторыя курса. Гэта студэнты, якія вывучаюць в універсітэце фізіку і ўжо вывучылі дысцыпліны механіку, малекулярную фізіку і электрычнасць, а таксама абітурыенты, якія добра ведаюць школьную праграму. Якую ж праблему вырашае гэты курс? Хутчэй, гэта не праблема, а патрэба. Патрэба ў тым, каб у нас у грамадстве адбываўся прагрэс і развіццё. Увогуле вельмі шмат прыладаў, якія ўжо існуюць, гэта прылады, якія працуюць на аптычных з'явах, і патрэбны спецыялісты як падтрымліваць гэтыя прылады, так і распрацоўваць новыя. Якія плануюцца вынікі? Студэнты будуць ведаць базавыя словы з аптычнага слоўніку, змогуць імі аперировать, таксама змогуць залучаць факты паміж сабой, нейкія лагічныя ланцужкі выбудоўваць, яны змогуць выводзіць формулы і рашаць задачы. Якія навучальныя мэты ставяцца? Гэта любоў да фізікі, матываваць людзей вывучаць фізіку, далучыцца да супольнасці фізікаў і гікаў, таксама атрымаць тэарэтычныя веды і атрымаць веды ў вырашэнні задачаў. Што ў нас па часе? Па часе плануецца, што курс будзе на працягу 3 месяцаў. На працягу 3 месяцаў будзе 10 лекцый і адпаведныя практычныя заняткі для рашэння задачаў. Як жа я даведаюсь, што студэнты ўвогуле атрымалі гэтыя веды? Плануецца, што будуць розныя віды заданняў домашніх. Гэта могуць быць разумовыя мапы, заданні ў Вікіпедыі, гэта могуць быць нефармальныя эсэ і таксама рашэнне задачаў. І ў канцы курса будзе экзамен. А падчас лекцыі можна праводзіць апытанкі. Онлайн-тулсы, якія я хочу выкарыстоўваць. Гэта Меджитси, Zoom і YouTube для лекцый, якія можна праводзіць як веб-канферэнцыі, так і пасля іх выкладваць пад свабоднымі ліцэнзіямі. Гэта MindMaster Miron для разумовых мап, Вікіпедія, Google Докі ці Etherpad для рэдагавання сумеснага тэкста, Slido.com для таго, каб рабіць апытанкі. Якія ж увогуле асноўныя тэмы будуць у маім курсе? Гэта будуць тэмы геаметрычнай оптыкі, інтэрферэнцыя, дысперсія, дыфракцыя і полярызацыя. Вось гэтыя тэмы будуць раскрыты як самыя базавыя. Дзякуй за ўвагу. Пока.